У Гомелі прадставілі IT-дадатак, які дазваляе медыкам дыстанцыйна кансультаваць цяжарных жанчын. Пілотны праект рэалізуецца ў Смалевіцкай бальніцы, дзе ў ім бяруць удзел больш за 20 пацыентак. Распрацоўку прадэманстравалі на базе Гомельскай цэнтральнай гарадской паліклінікі, дзе актыўна ўкараняюць новыя тэхналогіі. У будучым дадатак дазволіць павысіць даступнасць медыцынскіх паслуг. Мы используем телемедицинское консультирование, в принципе, уже давно по различным направлениям. Это очень удобно, когда особенно пациент находится где-то в другом районе, в другом городе. Да, либо если этот пациент находится в стационаре, но он не транспортабелен, нам нужна срочно консультация каких-то специалистов, в том числе и республиканского уровня. Это делается очень быстро, оперативно, и это заключение имеет официальную силу. Выпісаць электронны рэцэпт, запісацца на прыём онлайн і атрымаць медкарту. Усё гэта дазваляе рабіць цэнтралізаваная інфармацыйная сістэма аховы здароўя, уведзеная ў эксплуатацыю ў студзені гэтага года. Асноўная мэта – аўтаматызаваць працэсы і зрабіць іх больш зручнымі. Система создана по принципу один пациент, одна электронная медицинская карта, которая сопровождает его на протяжении всей жизни, вне зависимости от места оказания медицинской помощи. На наш взгляд, это очень важно и поможет систематизировать всю ту информацию, которая есть о здоровье пациента, и будет являться действенным инструментом для медицинского работника в постановке правильных диагнозов и оптимального выбора лечения пациента. Мерапрыемства стала часткай лічбавага тыдня ў Гомелі.